Добрый дзень, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт. Я, Юрый Дракахруст, і мой калега Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Добрый дзень. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта шантаж Святланы Ціханаўскай лёсам яе дзяцей. Яна зараз рыхтавалася, магчыма, для таго, каб здаць подпісы, сабраныя за яе. Мы памятаем, як яны збіраліся. І сёння ад яе прыйшла інфармацыя такога кшталту, што ёй было тэлефанаванне з пагрозамі дзяцям, што параілі, што можа вам не здаваць подпісы, а падумайце пра сваіх дзяцей. Некалькі дзён таму, дарэчы, ішлі размовы, таксама нейкія чуткі пра тое, што дзяцей яе могуць адабраць. Ну, а зараз, наколькі я зразумеў, з той апошняй інфармацыі, што з гэтымі дзецьмі будзе, у чым палягала пагроза, не зусім зразумела, але яна маці, і яна сказала, што я буду вырашаць, я разумею, што, магчыма, быў бы Сергей, ён бы прыняў іншае рашэнне, но я маці, я дзецьмі ахвяраваць не буду. Яна сказала, што званок быў з украінскага нумару, нібыто з нейкай адміністрацыі, з якой незразумела. На твой погляд, что это все означает? Юра, гэта все означае працяг той палітыкі, запалохавання, шантажу, ціску. Калі я кажу запалохавання, я не маю на ўвазе просто нейкіх псіхалагічных такіх прыёмаў, а рэальных пагрозаў, абсолютна рэальных пагрозаў, якія сталі часткай палітыкі ў Беларусі вось ужо 26 гадоў. Калі гаварыць пра гэты шантаж дзецьмі, дык у найноўшай гісторыі пры цяперашнім кіраўніку Беларусі гэта далёка не першы выпадак. Мы можам прыгадаць 11-й год, падзеі пасля 10-го года, калі падобная сітуацыя складывалася вакол Ірыны Халіп і яе мужа Андрэя Саннікава, калі Ірына Халіп знаходзілася за кратамі, знаходзілася ў амерыканцы, а ёй пагражалі пазбаўленнем бацькоўскіх правоў. Іх сын з Саннікавым знаходзіўся ў бацькоў Ірыны, наколькі мне вядома, і пагражалі проста забраць гэтага сына і перадаць яго органам апекі, забраць яго у сваіх бабкі і дзеда. І нішто, супрацьстаяць гэтаму, здавалася б, не магло. Тады была падключаная сусветная супольнасць. Сёння выглядае сусветнай супольнасці не да Беларусі. Шантаж лёсам дзяцей, лёсам блізкіх ужываўся і раней. Ён ужываўся да шмат такіх актывістаў беларускай апазіцыі, Беларускага народнага фронту в 96-м годзе. Ён ужываўся да актывістаў БНФ. Што, як не шантаж, можна было, чым з'яўляўся той фактычна арышт пад смерць Вячеслава Сівчыка, калі ягоны 6-7-месячны сын знаходзіўся на ўсіх пікетах, і маці яго прасіла просто паглядзіце, тут мы стаім з дзіцём. То есть такія метады, яны пастаянна ўжываліся. Да дэпутатаў Верховнага Суда 13-го склікання, якія падпісалі імпічмент, калі на іх не змаглі паўдзельнічаць, удзельнічалі на іх дзяцей, на членаў іх сям'і. Таму гэта, конечно, тут, на вялікі жаль, тут нічога новага. Новае хіба толькі ў тым, што да гэтага шантаж прымяняўся да асобаў, якія ў палітыцы, ці ў грамадскім жыцці былі не навічкі, былі нават не першы год. Святлана Ціханаўская яшчэ месяц назад была абсолютно непублічным чалавекам, была просто жонкай свайго мужа, ды і мужа Сергея Ціханаўскага з вялікай нацяжкай можна было назваць публічным чалавекам. Ён, безумоўна, ім быў як блогер, але у палітыцы ён не ўдзельнічаў. І, конечно, на Святлану тут напала вельмі, шмат чаго.
Што, відаць, дасведчаны палітык бы наўрад ці мог бы, так сказать, не кожны ва ўсялякім разе вытрымаць. Таму яна была пастаўлена перад такім выбарам. Я вось ужо бачу зараз у сеціве, у Фейсбуку ідуць дыскусіі, а ці была гэта пагроза рэальная, а можа быць, яе проста папалохалі. Ну, ведаеце, у краіне, дзе зніклі, вось ужо 20 гадоў таму, як зніклі былы віцэ-прэм'ер, былы міністр унутраных спраў, вядомы журналіст, вядомы прадпрымальнік, просто так не палохаюць. І ўсялякую такую пагрозу можна ўспрымаць сур'ёзна, і безумоўна, што, вот, на мой погляд, Светлана Ціхановская мела абсолютно поўнае маральнае права да гэтага паставіцца цалкам сур'ёзна. Сергей, я бы все ж таки звярнуў увагу на некалькі чыннікаў этой сітуацыі, якія ў чымсьці робяць яе падобнай на папярэднія сітуацыі, ў чымсьці не падобнай. Ну, па-першае, это ўпісана в сітуацыю з Віктарам Бабарэкам, бо яго сябры, пра якіх ён распавядаў, фактычна гэтак жа ўзятыя ў закладнікі. Іх гэтак жа ўзялі, арыштавалі, пасадзілі ў турму, выбіваюць з іх паказанні, і менавіта у такую ж сітуацыю яго і ставяць, што вы ці працягваеце, ці гэтым людзям будзе кепска. Это з аднаго боку. З другога боку, ўсё ж такі, і в этом сэнсе, як бы, калі можна шантажаваць аднаго кандыдата, можна шантажаваць і другога, гэтак жа кандыдатку. Але в этой сітуацыі все ж таки тут ёсць, зразумела, ну, пэўныя складанасці, звязаныя з тым, што вот ты прыгадваў сітуацыю з Ірынай Халіп, ну, там, як бы, адпаведныя папярэджанні, адпаведныя пагрозы рабіліся, як бы мовіць, афіцыйнымі прадстаўнікамі улады. То есть тады з адпаведнай службы, там, райвыканкама ці гарвыканкама сказалі, што да, вот мы, вот наши прозвішчы, вот наши документы, мы, так сказать, вот, можем забрать ваших дзяцей. Вот. Тое самае, паводле яе расповеду, значит, тым же пагражалі ее мужу, Андрею Санникову, в американцы, ну, там люди сядзелі ў пагонах, так сказать, прадстаўнікі КДБ. А тут звонок от какой-то адміністрацыі, от какой, так і не зразумела. Звонок з украінскага нумару. Чаму з украінскага нумару? У беларускіх чыноўнікаў ёсць свае тэлефоны, беларускія тэлефоны, мабільныя. І таму в этой сітуацыі зразумела, калі як бы такая вот сітуацыя вострая, такая сітуацыя як бы чреватая правокацыямі, это может быть и какой-то персональной, чьёйсьці гульнёй. Бо як бы вынік будзе дасягнуты, а, скажем, там беларуская ўлада скажа: слушайте, да мы тут причым, хто ей так пагражаў? Мы не пагражалі. Якое прозвішча, званне того чалавека, які ее пагражаў? Мы не ведаем, мы не пагражалі. І такая рэакцыя, безумоўна, будзе. Але пагроза прагучала. І прычым ты маеш рацыю з разлікам на то, якога чалавека, якому чалавеку пагражаюць. Не спрактыкаваны палітык, а, ну, звычайная жанчына, якая любіць сваіх дзяцей, і якая і ввогуле на это выборы пайшла таксама з сямейных пачуццяў, за мужа, за свайго мужика, грубо кажучи. Вот. И в этом сенсе, ну, это як бы, это по-любому подлость, но вот кто за этим стоит, складана сказать, но не выключено, что это вот менавіта зроблена такая подлянка менавіта уладами, такая вот под маской. А мы тут при чем? А мы не при чем. Бачите, нумар-то украинский. У нас нема украинских нумаров, только белорусские. Пробачьте, это ей подалось, ей показалось. Мало ли кто может полохать. Вот тут вот этот вот подступный такой момент, и он безумовно присутничает. Я думаю, что всякие тролли, конечно, будут это выкористовывать. Ну, так, тое, што могуць заявіць беларускія ўлады, і, магчыма, яны гэта заявяць, это абсолютно можна гэтага чакаць. Мы ведаем, што ўжо 20 гадоў беларускія ўлады заявляюць, што не маюць ніякага дачынення да знікнення Захаренка, Ганчара, Красовскага, Завадскага. Тое, што гэты нумар украінскі, ну, боже мой, ён мог быць і венесуэльскі, і кангалескі, і французскі. Пры сучаснай тэхніцы
няма ніякіх праблемаў, ды зрэшты, так сказаць, можна, хтосьці мог пазваніць з прадстаўнікоў, напрыклад, так сказаць, тых же самых, як ты кажаш, беларускіх уладаў з Кіеву ці там з Чарнігава, чаму не? Я тут бы прапанаваў паглядзець сітуацыю ад адваротнага. Уявім сабе, што Святлана Ціхановская вырашыла, што гэта проста нечая такая, ну, дурная сітуацыя, дурны нейкі розыгрыш, дурны нейкі жарт, ці наадварот паддалася нейкім угаворам, што не звяртайце увагу, павінны быць мужныя і ісці да канца. І, напрыклад, яе дзеці знікаюць. Вот што тады будуць казаць тыя, хто зараз кажа і піша, што вось гэта проста запалохаванне, не трэба гэта браць сур'ёзна да ўвагу. Што яны будуць тады казаць? Потым, Юра, ведаеш, вот мы гаворым, што Святлана Ціхановская недасведчаны палітыкі, ёсць дасведчаныя палітыкі. Мне цяжка прыгадаць сітуацыю і з дасведчанымі палітыкамі, калі вот такія пагрозы і дасведчанымі палітыкамі, і вопытнымі людзьмі не браліся ўсур'ёз. Я толькі магу адну сітуацыю прыгадаць. Гэта пачатак 70-х гадоў, калі да Солженіцына таксама між іншым былі, ну, фактычна ананімныя званкі, і яму казалі, ну, ад нібыта нейкіх там ісламісцкіх, нейкіх там фармаванняў, здаецца, і яму казалі, што калі ты не спынішся, то тваіх дзяцей, не цябе, а тваіх дзяцей чакае смерць. І Солженіцын зрабіў заяву, якая проста ўскалыхнула ўвесь свет. Ён сказаў: смерць? Ну што ж, я гатовы і дзяцей сваіх аддаць на смерць. Это зусім невялікая плата за правду пра ГУЛАГ, пра смерць, пра гібель мільёнаў, якія загінулі ад камуністычнага рэжыма. У КГБ просто схапіліся за галаву, і гэта все, так сказать, спынілася. Увесь свет схапіўся за галаву, але я ведаю толькі вот один такі прыклад. Другого прыкладу не ведаю. Не значыць, што яго не было, я просто не ведаю. Таму тут просто, мне здаецца, ну, ні кроплі не павінна быць ніякага асуджэння у бок Светланы. Асуджэння ні в якім выпадку. Але я просто хочу сказаць, што вот гэтыя чыннікі, яны, ну, як бы могуць быць, я не кажу, што это так і ёсць, што, в прынцыпе, розныя людзі, розныя сілы могуць быць зацікаўлены ў тым, каб дыскрэдытаваць беларускую ўладу. Юра, ну... І чаму бы ім не ўключыцца в эту гульню? Урэшце рэшт, я просто падкрэсліваю, што і сама Светлана не гаворыць, што мне пазваніў вот такі-то чалавек, такой-то чыноўнік. Яна сказала, што быў званок, представились з адміністрацыі, а ці быў этот чалавек з адміністрацыі, яна не ведае. Вось. І в этом сэнсе, як бы, у дадзеным выпадку вот, такая подставка беларускай улады, тэарэтычна, она магчымая. Магчымая, но ў любым выпадку, я думаю, ты маеш рацыю, што, ну, як бы, тое, што яна это придала галоснасці, это вельмі важна. І, магчыма, гэта спыніць планы, хто бы іх не выношваў. Ну, і зараз, конечно, ну, мы, журналісты, это не наша справа, але, як бы, калі б дзеці Светланы Ціхановскай аказаліся ў бяспецы, это было б вельмі добра. І в этом сэнсе тут і беларуская дзяржава, якой бы она ни была, ёй варта было б об этом поклопотиться. Юра, так, і калі вось працягнуць гэтую твою версію, а яна абсалютна мае права на існаванне, што, скажем, гэта робіць не ўлада, а нейкія, так сказать, знешнія сілы. Ну, напрыклад, ФСБ, допустим, так? І калі б Светлана не зрэагавала на гэта, ну што магло быць крокам, наступным крокам гэтых знешніх сілаў? Ну, відаць, выкраданне, так сказать, дзяцей, чаму не? І вось па гэтай, як ты кажаш, па гэтай версіі спісыванне на беларускую ўладу. Паглядзіце, вот яны нават дзяцей у кандыдаткі ў прэзідэнты выкрылі. Але што б, якія версіі там пра знешнія сілы мы не рабілі, сёння на Ахрэсціна палітвязням, тым, якія сядзяць на сутках, Статкевічу, Северынцу, Пальчысу, таму ж самому Ціхановскаму, які у Валадарцы, ствараюць невыносныя пабытовыя, нават не пабытовыя, фізічныя, нават антычалавечыя умовы,
ні ФСБ, ні нейкія знешнія сілы, а беларускія чыноўнікі, беларускія міліцыянты, беларускія, так сказать, праваахоўныя, ці як іх там назваць, органы, гэта яны засыпаюць просто хлорку у камеры, гэта яны не выводзяць на прагулкі, гэта яны просто ствараюць умовы, дзе на раз-два можна заразіцца гэтым каранавірусам. Гэта яны заяўляюць тым, каго там затрымалі, я не ведаю, за п'янства, за драку, за дэбошак, Высоцкі, тых, хто сидзіць у камерах, кідаюць да іх палітычных, не выводзяць іх на прагулкі, ствараюць антысанітарыю, кажуць, паглядзіце, это вот дзякуючы вот гэтым палітычным. Адзін в адзін, вот я тут узгадаў Солженіцына, адзін в адзін тое ж самае рабілася ў 30-х годах у ГУЛАГу. Калі вось гэтых крымінальнікаў, тады это былі крымінальнікі, натравлівалі на палітычных. Тое ж самае робіць цяпер беларуская ўлада, мы яе называем беларускай, значит, и зусім без усяляких, так сказать, подказок там справа ці злева. Вот тут уже абсолютно ясно, что нават калі іх і кансультуюць некие, так сказать, консультанты з Лубянкі ці адкуль, то руками яны робяць гэта сваімі. Так, безумоўна. Сёння у пражскім акцэнце з вами былі я, Юрый Дракахруст і Сергей Навумчык. Затым, як сітуацыя развівацца будзе далей, сачыце на сайце Свабоды, свабода.орг. Да пабачэння.